У нас няма жадання спрыяць легітымізацыі беглых апазіцыянераў. Гэтак расійскае міністэрства замежных справаў каментуе пытанне магчымасці дыялогу з Ціханаўскай. Вітаю, шаноўнае спадарства. У студыі працуе Анастасія Русецкая. Распачынаем аб'ектыў і сёння ў нашым выданні. Гульні з Лукашэнкам скончаныя. Гучныя заявы ў ЗША. Сектаральныя санкцыі – гэта моцны крок, які пакажа, што мы не жартуем. Лукашенко, твой час мінуў. Ты забіў зашмат людзей, ты катаваў зашмат людзей. Будучыня не за табою. Невыносныя умовы ўзняволення і ператрусы на волі. Зараз адбываецца невядома што і больш, напэўна, 90% тых, хто сядзіць, там, канешне, ні ў чым не вінаватыя, і журналістаў саджаюць ні за што. Літва змагаецца з наплывам мігрантаў. Польшча дапамагае. Сітуацыя драматычна змянялася цягам чэрвеня. У першай палове ліпеня плынь нелегальных мігрантаў моцна вырасла. Калі вы глядзіце мне ў вочы, вы бачыце вочы кожнага палітвязня, кожнага актывіста, кожнага беларуса, які хоча жыць у вольнай краіне. З гэткімі словамі Святлана Ціханаўская выступіла на урачыстым адкрыцці двухпартыйнага беларускага кокусу сходу прыхільнікаў Беларусі ў Кангрэсе ЗША. Адкрыццё адбылося ў літоўскай амбасадзе ў Злучаных Штатах Амерыкі. У якасці сімвалу тут вывесілі нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг. Пра вынікі чарговага дня візіту Святланы Ціханаўскай у Злучаныя Штаты распавядзе наш карэспандэнт у Вашынгтоне Сергей Падсасонны. Пакуль Еўропа спала, у Вашынгтоне спадарства адбылося урачыстае адкрыццё беларускага кокусу «Сябры Беларусі». Гэта група кангрэсменаў, якія будуць займацца выключна беларускімі пытаннямі. Гэта урачыстае спатканне было праведзенае амбасадай Літвы у ЗША, дзе прамаўлялі кангрэсмены, якія гаварылі пра тое, што жарты з Лукашэнкам скончыліся, гульні таксама, і трэба ўжо нарэшце паставіць ува ўсім гэтым кропку. Супраца ў беларускім пытанні ніколі не была настолькі моцная. Рэспубліканцы і дэмакраты працуюць разам у супрацы са спадарняю Святланай і беларускім народам. Мы робім усё, што ад нас залежыць. Сектаральныя санкцыі – гэта моцны крок, які пакажа, што мы не жартуем. Лукашенко, твой час мінуў. Ты забіў зашмат людзей, ты катаваў зашмат людзей. Будучыня не за табою. Сенатары розных партыяў тут сыходзяцца ў беларускай справе і гавораць абсалютна адным голасам. Відавочна, беларускі народ сам мусіць пераадолець гэты палітычны крызіс. Але я спадзяюся, што мы можам зрабіць, а Злучаныя Штаты гэта падтрымаць памкненне тых, хто прагне вызвалення ад апошняга дыктатара ў Еўропе, які супрацоўнічае з Расіяй, ужывае рэпрэсіўныя практыкі ў дачыненні да народу ва ўласнай краіне, кідае людзей у турмы, адмаўляецца пачуць жаданне вярнуць незалежныя выбары і аддаць кантроль над краінай, тады як мноства назіральнікаў сказалі, што Святлана Ціханаўская перамагла ў выбарах. Таму мы жадаем падтрымліваць беларусу. Апроч таго, вельмі важнае ранішняе спатканне Святланы Ціханаўскай з амбасадарамі Еўразвязу, краінаў Еўразвязу, бо былі амбасадары ўсіх краінаў, што паказала таксама сімвалічную значнасць гэтай сустрэчы. Тое, што ўсе краіны заходнія гавораць тут адным голасам у справе Беларусі. І таксама да гэтага голасу вельмі станоўча далучаюцца і Злучаныя Штаты. Мы паразмаўлялі са Святланай Ціханаўскай пра першыя вынікі візіту ў ЗША, бо, безумоўна, ужо можно казать про такие. Представители белорусов никогда не принимали в США на таком высоком уровне. И это говорит только о том, как вопрос Беларуси интересен США, как они хотят нам помочь. И сейчас важный этап, когда необходимо координировать действия. Координировать не только белорусов США, но также США и Евросоюза. Потому что только совместными усилиями мы сможем
оказать достаточное давление на режим. Ужо пасля обеду некалькі сімвалічных мерапрыемстваў. Святлана Ціхановская будзе перад помнікам Галадамору. Гэта такі жэст у кірунку нашых суседзяў украінцаў, а таксама будзе каля помніка Тадэуша Касцюшкі у Вашынгтоне. Безумоўна, мы са сваёй камерай таксама будзем прысутнічаць на гэтым мерапрыемстве. Пазней яшчэ чакаецца сустрэча з сенатарам Кардзінам, а пасля гэтага урачыстыя фотаздымкі на фоне вось гэтага будынку вядомага на ўвесь свет Капітолія. Сергей Падсасонны, Белсат, Вашынгтон. Статус уцекача ў Польшчы сёлета папрасілі 667 беларусаў. У самой жа Беларусі расце лік палітычных вязняў. У сумны спіс дадаліся яшчэ 8 асобаў. Такім чынам, палітычных зняволеных цяпер 587. Не спыняецца пераслед і незалежных журналістаў і тых, хто браў удзел у пратэстах супраць рэжыму. Каця Малей працягне. Байца Алексея Кудзіна, якога ў Беларусі вінавацяць за напад на міліцыянтаў падчас пратэстаў летась у жніўні, патаемна даставілі самалётам з Масквы ў Менск. Нягледзячы на тое, што Еўрапейскі суд правоў чалавека забараніў экстрадаваць спартоўца, апеляцыйны суд расійскай сталіцы пакінуў у сіле пастанову аб ягонай выдачы. Цяпер Алексей Кудзін у СІЗА номер 1 у Менску. Я буду держаться, я буду пытаться доставать, не пытаться, а доставать своего супруга из тюрьмы, и очень скоро мы с ним увидимся. Как и многие семьи с людьми, которые незаконно осуждены и посажены в тюрьмы. Я одна из многих, к сожалению. У Сезана Владарскага перавялі ўначы і галоўнага рэдактара нашай Нівы Ягора Марціновіча. Хоць учора і скончыўся 72-гадзінны тэрмін паўторнага затрымання. Пад вартаю застаецца і хворы на дыябет кіраўнік аддзелу рэкламы і маркетынгу гэтага выдання Андрэй Скурко. Абодвух прызналі палітычнымі вязнямі. Цяпер бяда прыйшла ў нашу сям'ю. Я вельмі прашу аб дапамозе і падтрымцы. Напішыце Ягору ліст. Лепш адпраўляць заказным з пошты. Ці адпраўце паштоўку, тэлеграму, пасылку. Адрас 220 030, горад Менск, вуліца Валадарскага, 2, СІЗА номер 1. Марціновічу Ягору Александровичу. Мы заўсёды стараліся дапамагаць палітвязням. Спадзяюся, людзі падтрымаюць Ягора ў такі цяжкі час. З панядзелка ў ізалятары на Акрэсціна галадае на знак пратэсту журналістка радыё Свабоды Інна Студзінская. На праблемы са здароўем жанчына не скардзіцца і трымаецца бадзёра. Яе разам з калегамі Олегам Груздзіловічам і Алесем Дашчынскім затрымалі 16 ліпеня. Мы ездили с женой Олеся Дашчинского вместе и передали передачи. Передачи взяли, и как раз в это время пришла адвокат к Олегу. Я с ней успела переговорить до входа, и пока мы ждали передачу передачей, она уже успела выйти. И я также смогла с ней поговорить и спросить, что же там переговорили они, известно ли, по какой статье, в чем обвиняют. Она сказала нет. Ужо 200 дзён застаецца за кратамі берасцейская актывістка Паліна Шарэнда-Панасюк. Сіза яна даслала мужу Андрэю каля 20 лістоў. Дайшлі да адрасата толькі 2. Ну, вось такія адносіны да палітвязняў у нашай тюремчыка, што яны нават баяцца перадаць ім лісты падтрымкі. Толькі вчора у Паліны быў адвакат, яна себе пачуваецца добра. Стало вядома, што днямі яе ўжо хутчэй усё перавядуць з брэсцкага СІЗА ў СІЗА Барановича. І таксама стала вядома, што апеляцыя па яе справе адбудзецца ўжо неўзабаве, это 27 ліпеня. І ўжо хутчэй адразу пасля гэтага яна будзе ўжо скіравана ў гомельскую турму. Адсутнасць матраца, бялізны і прагулак, святло цягам усёй ночы, кайданкі. Праваабаронца Васіль Палякоў апісаў факты катаванняў і бесчалавечнага абыходжання ў ІЧУ падчас апошняй ягонай адсеткі і накіраваў скаргу ва ўпраўленне ўнутраных справаў. Гэтыя людзі непасрэдна выканаўцы, яны выканаўцы, і яны самі не разумеюць, што робяць у тым сэнсе, што няма адпаведнай кампетэнцыі. Ім ніхто не кажа пра канвенцыю супраць катаванняў. Насамрэч, яны будуць несці адказнасць, калі факты катаванняў будуць даказаны і ускрытыя.
З мінулага тыдня ў пратэставы дом на праспекце Дзяржынскага 119 прыходзяць сілавікі. Людзі ў масках з заплечнікамі ходзяць па кватэрах і пад'ездах. Няпрошаныя госці завіталі і да жыхароў мікрараёну Уруча. На умовах ананімнасці нам расказалі, як гэта было. Статусу не было, а вось нейкі артыкул пра тэрарызм быў. Я даведаўся ад калегаў, што ў іх таксама быў вобшук, да іх таксама прыходзілі. Мяркую, што ім даводзяць зверху шукаць нейкія схаваныя ячэйкі. Я зразумеў, што гэта будзе проста агляд, іначай яны б мне дзверы выламалі. У межах крымінальнага артыкулу за распальванне варожасці з ператрусам прыйшлі да журналісткі з Глыбокага Тацяны Смоткінай. На экспертызу забралі тэлефон і сістэмны блок. Зараз адбываецца невядома што, і больш, напэўна, 90% тых, хто сядзіць, там, канешне, ні ў чым не вінаватыя, і журналістаў саджаюць ні за што, можна сказаць. Але калі ад іх ідзе такі пасыл выціснуць усіх з нас з краіны, то мы, напэўна, наадварот павінны да апошняга тут быць і нешта рабіць. 2 гады абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу, гэтак званую хімію, запатрабаваў пракурор для Дмітрыя Скрыпка за абразу прэзідэнта. Паводле абвінавачання ў тэлеграм-канале мужчына апублікаваў непрыстойны каментар пад відэа з выступам Лукашэнкі. Скрыпко віну прызнае. Маўляў, быў у эмацыйным стане праз прапаганду і дрэнныя навіны. Вырак Маргна Запасніка гучыць 27 ліпеня ў судзе Ленінскага раёну сталіцы. Катя Малей, Белсат. Ідзе зачыстка. Так сёння выказаўся Александр Лукашенко пра хвалю рэпрэсіяў, якую дзяржава разгарнула супраць незалежных медыяў, праваабарончых і няўрадавых арганізацыяў. Лукашенко назваў недзяржаўныя арганізацыі шкодаю для грамадства. Маўляў, там працуюць асобы з прамытымі мазгамі. Раней жа ў дачыненні іх улады паводзілі сябе, цытата, занадта дэмакратычна. З пачатку мінулага тыдня сілавікі ўчынілі ператрусы як мінімум на 50 адрасах. У офісах няўрадавых арганізацыяў, рэдакцыях сродкаў масавай інфармацыі, прыватных кватэрах работнікаў. Затрыманыя дзясяткі чалавек, сярод якіх галоўны рэдактар нашай Нівы Ягор Марціновіч і кіраўнік аддзелу рэкламы і маркетынгу выдання Андрэй Скурко, праваабаронцы Валянцін Стэфановіч і Алесь Бяляцкі. 16 ліпеня атаку зазнаў і наш канал. Дома ў шэрагу журналістаў Белсату адбыліся ператрусы. Сканфіскавалі тэхніку і сродкі сувязі. Затрымалі нашых калегаў Ігара Ільяша і Ганну Галёту. На сустрэчы з чальцамі ўраду Лукашенко таксама анансаваў змены заканадаўства, што датычаць індывідуальных прадпрымальнікаў і самазанятых грамадзянаў. Паводле яго, колькасць такіх людзей у эканоміцы занадта вялікая. У нас скоро будет индивидуальных предпринимателей 12 миллионов. У нас народа столько нет, а будет 12 миллионов индивидуальных предпринимателей. Мы создали колоссальный офшор, где люди ничего не платят, а уже все индивидуальные предприниматели. От журналистов, к примеру, в море, до чиновников. Поэтому здесь нужно навести порядок. Лукашенко даручыў перагледзець сістэму спрошчанага падаткаабкладання і адзінага падатку. Вызначыць, хто можа быць індывідуальным прадпрымальнікам і якімі відамі дзейнасці яны могуць займацца. Таксама чарговы раз былі агучаныя задачы барацьбы з заробкамі ў канвертах і няплатаю падаткаў. У Вільню прыбыў першы з 2 пакетаў гуманітарнай дапамогі ад Польшчы. Пераважна намёты, раскладушкі і коўдры для замежнікаў, якія нелегальна трапляюць у Літву з тэрыторыі Беларусі. Статыстыка памежнай службы суседкі несуцяшальная. У яшчэ не скончаным ліпені лік мігрантаў амаль у 4 разы большы, чым у чэрвені. Працягне тэму Юлія Цяльпук. Транзитом праз Литву добраться до Заходней Европы и распуститься ў натоўпе. Мэта большыні нелегальных мігрантаў, якія з беларускага боку арганізавана бягуць на літоўскі. За апошнія сотні яшчэ 110 асобаў, пераважна грамадзянаў Іраку. Цягам ліпеня затрымалі 1677 мігрантаў. У чэрвені было 473, у красавіку-траўні 70-77, а ў сакавіку
Толькі 8. Ситуація у Сукуле-Сусідорі. Ситуацыя драматычна змянялася цягам чэрвеня. У першай палове ліпеня плынь нелегальных мігрантаў моцна вырасла. 12-го мы папрасілі актываваць механізм абароны Еўрапейскага звязу ў справе грамадзянскай аховы, на які адгукнуліся на гэты момант каля 10 краінаў. І ў максімальна кароткія тэрміны Літва атрымала дапамогу са Швецыі і Харватыі. Сёння можна падзякаваць Польшы за хуткую рэакцыю на нашу просьбу. Намёты з абсталяваннем, коўдры, раскладныя ложкі, электрагенератары ад польскай дзяржаўнай агенцыі «Рэзерв» на суму больш чым 160 тысячаў еўра. У Вільні сустрэлі з удзячнасцю. Польскі бок лічыць дапамогу натуральным жэстам салідарнасці. Dzisiaj dostarczamy jeden z 2 pakietów. Сёння перадаем адзін з 2 гуманітарных пакетаў для Літвы ў межах двухбаковай супрацы. Нашае міністэрства абароны знаходзіцца ў цеснай супрацы з літоўскімі. Нашыя памежныя службы таксама рэагуюць на міграцыйныя хвалі з боку нашай суседкі Беларусі. Мы цяпер стаім плячо ў плячо з літоўскім бокам, як суседзі, партнёры і як сябры. Польшча і Латвія, якія мяжуюць з Беларусю, таксама заўважылі рост плыні на свае тэрыторыі незапрошаных замежнікаў з Іраку, Конга, Камеруну, Гвінеі, Сірыі, Афганістану. Але не ў такой колькасці, як Літва. 2 ліпеня краіна абвесціла экстрэмальнае становішча і праз тыдзень пачала ўзводзіць 550-кіламетровую калючую агароджу на мяжы з Беларусю. Кошт сцяны ацанілі ў 40 мільёнаў еўра. Гэта беларускі палітычны рэжым надзьмухвае Еўропу нелегальнымі мігрантамі, што з'яўляюцца гібрыднаю агрэсіяй, лічаць у Вільні. Партнёры давяраюць высновам Літвы. Калі паглядзіце на тое, што адбываецца на беларуска-літоўскай мяжы, пабачыце. З аглядкаю на канвенцыю аб уцекачах Лукашенко ў пэўным сэнсе робіць палітыку, што непрымальна. На заклік канцлеркі Нямецчыны ў Еўразвязе распрацуюць агульныя правілы надання прытулку ў супрацы з Вярхоўным камісарам ААН у справах уцекачоў. Александр Лукашенко напярэдадні адказаў на закіды Еўропы, што пасля уведзеных ЕС санкцыяў Беларусь не будзе дапамагаць Літве са стрыманнем мігрантаў. Адная справа не стрымліваць, іншая заахвочваць іх, кансультаваць і завозіць у памежны лес, на чым зарабляе ланцуг арганізацыяў, цвердзяць літоўскія службы. Вартаўнікоў мяжы не пусцілі ў адпачынкі, пашырылі іхны штат і мадэрнізавалі абсталяванне, што таксама каштуе грошай. У супрацы з Літвою Польшча ўсё яшчэ трымае адкрытымі гуманітарныя калідоры для тых, хто зазнаў рэпрэсій у Беларусі. Такія асобы ўсё яшчэ могуць падаць заяву на атрыманне гуманітарных віз у Польшы і Літве. Гэта застаецца нязменным. Літоўскія мытнікі за паўгода спынілі кантрабанду цыгарэт амаль на 32 мільёны еўра, 75% чорнага тавару беларускай вытворчасці. Нягледзячы на змяншэнне праз пандэмію і санкцыі гандлёвага трафіку Беларусь-Еўразвяз. Нелегальныя людзі, аднак, праблема больш сур'ёзная, хоць ёсць і такія, якіх Еўропа акурат прымае, палітычныя уцекачы з Беларусі. У супрацы з Літвою Польшча ўсё яшчэ трымае адкрытымі гуманітарныя калідоры для тых, хто зазнаў рэпрэсію ў Беларусі. Такія асобы ўсё яшчэ могуць падаць заяву на атрыманне гуманітарных віз у Польшчы і Літве. Гэта застанецца нязменным. Заўтра ж з Варшавы ў Вільню прыбудзе другі пакет дапамогі ад Міністэрства абароны краіны. Дадаткова Польшча накіруе патрульнае аўта і 3 дзясяткі функцыянераў, якія будуць дапамагаць Літве ў абароне мяжы з Беларуссю. Юлія Цяльпук, Белсат. Расійская Федэрацыя звярнулася ў Еўрапейскі суд правоў чалавека з міждзяржаўнай скаргай супраць Украіны на падставе 33-го артыкулу Канвенцыі аб абароне правоў чалавека і асноўных свабодаў. Пра гэта паведаміла Генеральная пракуратура Расіі. У Кіеве на падачу скаргі ў ЕСПЧ адрэагаваў кіраўнік Міністэрства юстыцыі Дзяніс Малюська і прадказаў Расіі паразу. Расійскі бок мяркуе, што ўлады Украіны адказныя за гібель мірнага насельніцтва, незаконнае пазбаўленне волі і жорсткае абыходжанне з людзьмі падчас рэвалюцыі ў 2013-14 годах, а таксама на Донбасе падчас правядзення так званай антытэрарыстычнай аперацыі. Масква кажа і пра дыскрымінацыі расійскамоўнага насельніцтва і выцясненне расійскай мовы з грамадскай сферы. У міждзяржаўнай скарзе Расія таксама паказала, што Украіна адказная за катастрофу малазійскага Боінга MH17 на Донбасе. Нагадаю, справу пра катастрофу пасажырскага самалёта разглядае суд у Гаазе. Паводле звестак міжнароднага следства, лайнер збілі ракетаю, запушчанай з зенітна-ракетнага комплексу «Бук», які належыць 53-й брыгадзе з Курску. Перад судом завочна паўсталі 4 абвінавачваных.
3 расейцаў і 1 украінец. І гэта ўсе навіны ў сённяшнім выданні аб'ектыву. Больш цікавай інфармацыі на палітычныя, эканамічныя і сацыяльныя тэмы знойдзеце на нашым сайце, ў тэлеграм-канале і сацыяльных сетках Белсату. У студыі працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы!